Кніга роду, раздзел 44. І загадаў Язэп аканому дома свайго, кажучы: напоўні збожжам іх мяхі, колькі могуць змясціць, і пакладзі грошы кожнага на версі меха. А ў адтуліну меха малодшага пакладзі чару маю срэбраную і плату, якую ён даў за пшаніцу. Так і было зроблена. І назаўтра, калі развіднела, яны былі адпушчаны з асламі сваімі. Ледзь, аднак, выбраліся яны з горада і крыху прайшлі, Язэп, паклікаўшы аканома дому, сказаў яму: уставай і дагані людзей, і затрымаўшы, скажы: чаму адхадзілі вы ліхам за дабро? Чаму ўкралі ў мяне срэбраную чару? Хіба ж гэта не тая, з якой п'е гаспадар мой, і на якой ён звычайна варожыць? Вялікае ліха вы ўчынілі. І зрабіў той, як ён загадаў. І затрымаўшы іх, па парадку сказаў усё гэта. Яны адказалі: чаму так кажа гаспадар наш? Немагчыма, каб паслугачы твае ўчынілі гэткую ганебную справу. Грошы, якія мы знайшлі на версе мяхоў, мы прынеслі табе назад з зямлі Ханаан. І як маглі мы ўкрасці золата ці срэбра з дому гаспадара твайго? У якога з паслугачоў тваіх знойдзецца, што шукаеш? Той хай памрэ, а мы будзем паслугачамі гаспадара нашага. Ён сказаў ім: хай станецца па вашым рашэнні. У каго будзе знойдзена, ён будзе паслугачом маім. Вы ж будзеце невінаватыя. І так паспяшаліся, зняўшы мяхі на зямлю, і паадкрывалі кожны. І ён, абшукваючы іх, пачынаючы ад старэйшага да наймалодшага, знайшоў чару ў мяху Беньяміна. І яны з жалю, раздзёршы адзенне і ўсклаўшы зноў мяхі на аслоў, вярнуліся ў горад. І Юда з братамі ўвайшоў да Язэпа, а ён быў яшчэ дома. І ўсе разам укленчылі перад ім. І ён сказаў ім: чаму вы надумалі так зрабіць? Ці вы не ведаеце, што няма падобнага мне чалавека ў майстэрстве варажбы? Юда адказаў яму: што адказаць нам гаспадару нашаму? Што прамовіць? Чым можна апраўдацца? Бог выявіў несправядлівасць паслугачоў тваіх. Што ж, мы ўсе паслугачы гаспадара майго, і мы, і той, у каго знойдзена чара. Язэп адказаў: я гэтага не зраблю. Хто ўкраў чару, хай той будзе паслугачом маім. Вы ж ідзіце свабодна да бацькі свайго. Тады Юда, падышоўшы бліжэй, сказаў даверліва: малю гаспадару мой, хай скажа паслугач твой словы у вушы твае, ды не гневайся на паслугача твайго, бо ты як фараон. Гаспадар мой спытаў перш паслугачоў сваіх: ці маеце бацьку або брата? А мы адказалі гаспадару майму: ёсць у нас бацька стары і хлопец малады, які ў старасці яго нарадзіўся, якога родны брат памёр, і ён адзін застаўся ад маці сваёй. Бацька таму пяшчотна любіць яго. І сказаў ты паслугачам тваім: прывядзіце яго да мяне, я ўзніму вочы мае на яго. Мы даказвалі гаспадару майму: не можа хлопец пакінуць бацькі свайго, бо калі яго пакіне, той памрэ. Тады сказаў ты паслугачам тваім: калі не прыйдзе брат ваш наймалодшы з вамі, вы больш не ўбачыце аблічча майго. Дык калі мы прыйшлі да паслугача твайго, бацькі нашага, і расказалі яму ўсё, што сказаў гаспадар мой, то сказаў бацька наш: вярніцеся і купіце для нас крыху пшаніцы. Яму мы сказалі: пайсці мы не можам. Калі брат наш наймалодшы пойдзе разам з намі, то пойдзем і мы, інакш без яго не зможам мы ўбачыць аблічча таго чалавека. На гэта паслугач твой, бацька мой, адказаў: вы ведаеце, што жонка мая нарадзіла мне дваіх. Аднойчы адзін ад мяне пайшоў, і я сказаў: дзікі звер з'еў яго, і дасюль не аб'явіўся. Калі возьмеце і гэтага ад мяне, ды яму што здарыцца ў дарозе, згоніце свізну маю са смуткам у апраметную.
Дык калі ўвайду я да паслугача твайго, бацькі майго, і хлопца не будзе, бо жыццё бацькі залежыць ад яго жыцця, і ўбачыць, што яго з намі няма, то ён памрэ. І звядуць паслугачы твае сівізну яго з жалем у апраметную. Паслугач твой даў прысягу бацьку свайму за хлопца. Калі не вярну яго, цяжка зграшу адносна бацькі свайго на ўсё жыццё. Дык застануся я, паслугач твой, за хлопца ў службе гаспадару майму, а хлопец хай ідзе з братамі сваімі. Бо не магу вярнуцца да бацькі майго без хлопца, каб не быць сведкам няшчасця, якое нахлыне на бацьку майго.